Дапаможнік сябруе з мовай 3 клас, перапрацаваны ў адзін дапаможнік. Уключае практыкаванне па ўсіх тэмах беларускай мовы, якія разглядаюцца ў 3 класе. Дапаможнік адпавядае вучэбнай праграме і накіраваны на развіццё арфаграфічнай пільнасці, сістэматызацыю і замацаванне пройдзенага на ўроку. Кожная тэма змяшчае ў сябе заданні 3 напрамкаў. Заданні на засваенне граматычных паняццяў і фарміраванне лінгвістычных уменняў і навыкаў. Заданні, скіраваныя на актуалізацыю і пашырэнне слоўнікавага запасу вучняў. Творчыя заданні на развіццё звязнага маўлення. Заданні, прапанаваныя ў шытку, дапамогуць паўтарыць правілы, замацаваць атрыманыя веды і ўменні, сфарміраваць арфаграфічную пільнасць. Выданне будзе карысным для арганізацыі самастойнай, індывідуальнай, франтальнай работы вучняў пры правядзенні арфаграфічнай размінкі на уроках, факультатыўных, стымулюючых і падтрымліваючых занятках.